Беспілотнікі заходзілі ў палескі запаведнік, рухаліся ў кірунку Брагіна і Хойнікаў. Гэтым разам супраць беспілотнікаў не падымалі авіяцыю. У эфіры Белсату аб'ектыў, у студыі працуе Вітал Ціўчык. І сёння ў нашым суботнім выданні. Сапраўды дбаюць пра бяспеку людзей ці спалохаліся падзеяў у Грузіі? Саўмін забараніў продаж піратэхнікі. Вводится менавіта за некалькі тыдняў да так званых выбараў, да без выбараў хутчэй. Сорам нашчадкаў камсамолу. Лукашенка засакрэціў поўны бюджэт БРСМ. Такія меры засакрэчвання бюджэту яны дазваляюць пазбягаць грамадскай крытыкі. Горад з пагоняй ганарыцца расійскім паэтам. У Магілёве за дзяржаўныя грошы ушаноўваюць чужога Пушкіна. Гэта працяг акупацыйнай культурніцкай дзейнасці. Адстраляліся і хопіць. У Беларусі забаранілі продаж піратэхнікі. Прычынай назвалі вялікую колькасць траўмаванняў ад салютаў ды петард падчас навагодніх святаў. Цяпер на паліцах крамаў з падобных святочных атрыбутаў застануцца толькі бенгальскія агні, хлопаўкі і фантаны халоднага агню. Аднак, чаму піратэхніку забаранілі не да святаў, а пасля іх, і ці няма тут іншай прычыны? Высвятляў Андрэй Сульжыц. Больш ніякіх салютаў. Сёння ў Беларусі запрацавала пастанова ўраду аб забароне гуртавога і раздробнага гандлю піратэхнікай. У абгрунтаванні дакументу вядзецца, што рашэнне звязанае з вялікай колькасцю траўмаваных пры выкарыстанні такіх вырабаў, асабліва сярод дзяцей. У пацверджанне гэтага у МНС прыводзяць статыстыку. С 1 по 3 января 2025 года произошло 26 несчастных случаев в результате нарушения правил использования пиротехнических изделий. Травмировано 28 человек, из них 12 детей, 9 из которых госпитализированы. Состояние удовлетворительно. Пожаров из-за использования пиротехнических средств не зарегистрировано. Сярод траўмаў, якія атрымалі беларусы падчас святкаванняў, рваныя раны пальцаў і кісцяў, пашкоджанне і апёкі твару, верхніх канцавінаў, грудзей і вачэй. Это всегда ожоги второй степени и выше. И это всегда ожоги, с которыми нужно обращаться за медицинской помощью. Они бывают сочетанными, то есть это поражение термическое и химическое. Требует очищения раны определенного, медицинского подхода. Падчас навагодняга перыяду былі выпадкі траўматычнай ампутацыі. Вышли во двор повзрывать их. Одна из них взорвалась у меня в руке, как только поджег фитиль. Получил травму левой руки локтевого фаланга. Больше никогда приобретать петарды не буду, взрывать тоже и другим не советую. Траўмаванні ад піратэхнікі не былі рэдкасцю і раней. Дык чаму забарону ўвялі менавіта цяпер? Намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Артём Брухан бачыць іншую прычыну. Калі б яны сапраўды не хацелі, каб траўмаваліся дзеці, то забарона была бы значна раней, да Новага года ўведзена, напрыклад. Але яна вводзіцца менавіта за некалькі тыдняў да так званых выбараў, да без выбараў хутчэй. І я не думаю, што праз тыдзень ці 2-3 пасля яе гэта забарона не будзе знята. Адметна, што ўрад ужо ўводзіў такую забарону 11 жніўня 2020 года, акурат падчас паслявыбарчых пратэстаў. Яе адмянілі толькі ў снежні 2021. І рашэнне прадыктавана, я думаю, досведам Грузіі, дзе сілавікі пабачылі, як гэтая піратэхніка выкарыстоўвалася, і на ўсялякі выпадак, нават калі яны не чакаюць моцных пратэстаў вулічных, на ўсялякі выпадак, каб нічога, як кажуць, не адбылося, я думаю, што яны на заканадаўчым узроўні вырашылі перастрахавацца. У канцы мінулага года падчас пратэстаў супраць вынікаў парламенцкіх выбараў у Грузіі мітынгоўцы актыўна ўжывалі піратэхніку. За 3 дні ў парламенце краіны прынялі змены ў закон аб сходах і дэманстрацыях, якія забаранілі ўжываць піратэхніку. Андрэй Сульжыц, Белсат.
З пачатку года на пажарах загінулі 15 чалавек. Гэта на чвэрць больш, як летась, сцвярджае інфармацыйнае агенцтва «Позірк», што прааналізавала звесткі МНС. Гэтак 1 студзеня ў агні загінулі 6 чалавек, 2 студзеня 7. 3 студзеня пажар забраў жыцце яшчэ 2 асобаў. Найбольшая колькасць ахвяраў на Берасцейшчыне – ажно 5 чалавек. Агулам летась у пажарах у Беларусі загінулі 562 чалавекі. Гэта на 7% больш, як у 2023. Савет міністраў прыняў пастанову пра асноўныя кірункі рэалізацыі адзінай дзяржаўнай палітыкі ў галіне грамадзянскай абароны. У іх надумалі згадаць квантавыя сродкі ўзброенай барацьбы, а таксама змененую лукашэнкаўцамі канстытуцыю, ваенную дактрыну і канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. У дакуменце звяртаюць увагу на, цытата, «дынамічную змену характару ваенных канфліктаў за кошт імклівага ўдасканальвання сродкаў узброенай барацьбы з выкарыстаннем квантавых, гіпергукавых, нана- і біятэхналогіяў, а таксама штучнага інтэлекту». У квантавых тэхналогіях фізічныя з'явы выкарыстоўваюць у атамным і субатамным маштабах. Цяпер у навуковым свеце адбываецца другая квантавая рэвалюцыя, заснаваная на кіраванні асобнымі квантавымі часцінкамі. І ў прыватнасці магчымасцю забяспечыць звышабароненае перадаванне звестак. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Да іншых навінаў. Новая хваля палітычных звальненняў пачалася на прадпрыемстве «Беларуськалій». Працаўнікоў рэпрэсуюць за супраціў фальсіфікацыі выбараў і беззаконню ў 2020 годзе. Пра гэта паведамляе выданне «Люстэрка» са спасылкаю на крыніцы, знаёмыя з сітуацыяй. Паводле крыніцаў выдання, штодня па 4-5 чалавек у працоўны час выклікаюць да кіраўніцтва, пасля гэтага звальняюць. Калі хтосьці выказвае нязгоду, адміністрацыя пагражае праблемамі і выклікае так званых сілавікоў. Новую хвалю рэпрэсіяў суразмоўцы «Люстэрка» звязваюць з нядаўняй зменай кіраўніцтва «Беларуськалію». Праз парушэнні правоў рабочых салігорскае прадпрыемства знаходзіцца пад санкцыямі Еўразвязу і Злучаных Штатаў Амерыкі. Ідэалагічная апрацоўка дзяцей і моладзі за грошы падаткаплатнікаў. Лукашенка працягнуў дзеянне палажэнняў указу аб фінансавым падтрыманні БРСМ. Колькі грошай ідзе на спробу кантраляваць моладзь у Беларусі, высвятляў Алесь Залеўскі. Указ аб фінансаванні БРСМ максімальна лаканічны. Лукашенко толькі загадаў замяніць у дакуменце лічбу года з 24 на 25. Колькі дзяржаўных грошай ідзе на пераемнікаў комсамолу, звычайны беларус не даведаецца. Улады засакрэцілі поўны бюджэт арганізацыі. Што ўтойвае БРСМ? Такія меры засакрэчвання бюджэту яны дазваляюць пазбягаць грамадскай крытыкі, таксама памятаючы пра тое, у якой сітуацыі зараз знаходзіцца Беларусь эканамічна, і таксама памятаючы пра тое, што скарачаецца фінансаванне на іншыя сацыяльна важныя сферы. Летась з рэспубліканскага бюджэту на БРСМ скіравалі амаль 13 мільёнаў рублёў. У сярэднім каля 3,5 мільёнаў долараў на год арганізацыя атрымлівала і раней. Але ў дадатак БРСМ фінансуюць мясцовыя органы. На іх ляжыць цяжар заробкаў персаналу камітэтаў, арэнда памяшканняў для дзейнасці і прапагандысцкіх імпрэзаў. Трэцяя крыніца – сяброўскія ўнёскі. Фармальна ў БРСМ 400 000 чальцоў. У нас внутри это было плюс-мінус все вядома. Сярод секратароў, там і першовак, і абласных арганізацый нейкіх, што вось тыя самыя ўнёскі, якія насамрэч вельмі на слуху ва ўсіх, гэта толькі там 5-10% всего бюджэту, які мае БРСМ, і большасць того, за што БРСМ жыве, за што атрымлівае заробкі, гэтак далей, гэта дзяржаўная падтрымка. І яно ідзе по артыкуле падтрымкі моладзі. Что амаль что там вся падтрымка моладзі – это падтрымка БРСМ.
І сапраўды, колькасна акцыяў БРСМ шмат. Але, незважаючы на рост расходаў, эфектыўнасць арганізацыі відавочна не задавальняе чыноўнікаў. Асабліва пасля правальных для Лукашэнкі выбараў у 2020-м, калі быў чуваць перадусім пратэставы голас моладзі. Чтобы не говорить, а что там БРСМ, это такая организация, нормальная организация. Не надо на себя там лишнее брать. Прадстаўнікі Белпол атрымалі доступ да дакумента для ўнутранага карыстання. Паводле яго, асноўнай праблемай БРСМ чыноўнікі бачаць у дэфіцыце кадраў, як на кіроўных, гэтак і на выканаўчых пазіцыях. Цяпер арганізацыю узначальвае 36-гадовы Александр Лукьянаў. Почему? Потому что все мы вместе! Аднак, нягледзячы на моладзевы начос, ягоны афіцыйны тэлеграм мае ўсяго 1000 падпісчыкаў, яшчэ менш праглядаў у апошнім інтэрв'ю Лукьянава на Ютубе «Азаронка». Прынцыпова ад самага пачатку шукаюць сабе толькі выключна выканаўцаў. Таму яны сабе такое спакойненькае набіраюць асяроддзе в арганізацыю, якое што ім зверху дадуць, то яны будуць выконваць без пытанняў. Ось, і відавочна, што ў такіх умовах ніякай рэальнай ініцыятывы, ніякай крэатыўнасці, генерацыі новага падыходу, новых ідэй не можа быць. Менавіта новых магчымасцяў для навучання і падарожжаў па свеце чакае моладзь Беларусі, вынікае сацыялагічных даследаванняў. Калі там сябры БРСМ, сябры там камсамолу раней атрымоўвалі нейкія за гэта плюшачкі, так скажем, яны там маглі атрымоўваць нейкую кар'еру ў дзяржаве. Зараз БРСМ не з'яўляецца вось гэтай абавязковай прыступкай для кар'ернага росту. З другога боку, Лукашенко падтрымвае праўладную моладзь не толькі фінансава. Днямі ён прысудзіў тым ліку БРСМ прэмію за духоўнае адраджэнне. Алесь Залеўскі, Белсад. Пушкінскі праспект, пушкінскія прыпынкі, а цяпер у Магілёве яшчэ і падземны пераход, прысвечаны расійскаму паэту. На будаўніцтва гэтага аб'екту, які больш падобны да міні-музею, з бюджэту выдаткавалі больш за 13 мільёнаў рублёў. За гэтыя сродкі прадугледзелі, між іншым, падлогу з антыслізгаценнем. Пры гэтым пытанне выклікае перадусім тэматыка афармлення пераходу. Тэму працягне Ірына Юр'ева. Песні па-расейску на фоне выявы расійскага паэта ў беларускім Магілёве. Вулічныя музыкі ўжо абжываюць новы падземны пераход на Пушкінскім праспекце. На сценах аб'екту, які днямі адкрылі ў абласным цэнтры, партрэты Пушкіна, выявы ягоных герояў і цытаты з твораў. Он был дважды в нашем замечательном городе, и мы все видим не только мотивы, но и сказки для детей. И возможность сегодня где-то пообщаться, вспомнить их. Аднак няўжо такім чынам нельга было ўшанаваць кагосьці з беларускіх творцаў. Літаратар Андрэй Хадановіч зазначае, Магілёўшчына нарадзіла нямала таленавітых пісьменнікаў. Адзін з іх – Аркадь Куляшоў, чыё імя ўжо носіць мясцовы універсітэт. Быў прекрасны паэт Пысін, які заслугоўвае на пашану. Быў прекрасны малады, рана ён сышоў геніальны паэт Анатоль Сербантович. Быў і ёсць у культуры дагэтуль недаацэнены вялікі творца Міхась Стральцоў. Аднак Пушкіна ў Беларусі шануюць значна больш за родных творцаў. Ягоным імем названыя навучальныя установы, вуліцы ў розных гарадах, а таксама станцыя менскага метро. Ёсць у сталіцы і помнік паэту, што ў 2020 годзе стаўся героем перформансу. Рукі фігуры пафарбавалі чырвоным. Манументы Пушкіну сёння стаяць таксама ў Магілёве, Віцебску, Гомлі, Наваполаску, Бабруйску і Берасці. Але ці варты ён такой пашаны ў Беларусі? Пушкін гэта не сусветная, гэта лакальная, вельмі моцная з'ява, характэрная для расійскай культуры. У тым сэнсе, калі ў прасторы з'яўляецца Пушкін, значыць у гэтай прасторы прэтэнзіі рускага слова. Ёсць тут свая прыгажосць, але увага і трывожны сігнальчык. У 2023 годзе ў Менску адкрылі 11-метровы помнік Аляксандру Неўскаму, які мае вельмі ўскоснае дачыненне да Беларусі. А ў Віцебскую Кобрыні стаяць помнікі расійскаму палкаводцу Аляксандру Суворову, які ў канцы 18 стагоддзя здушыў нацыянальна-вызваленчае паўстанне Касцюшкі. Чыноўнікі Міністэрства адукацыі, культуры больш за ўсё займаюцца тым, каб пашыраюць помнікі і дошкі гістарычныя асобам, якія звязаны з расійскай імперыяй. Такім чынам, гэта працяг акупацыйнай культурніцкай дзейнасці. Усё гэта укладаецца ў знешнюю палітыку Беларусі, звязана з тым, што адзіным хаўруснікам з'яўляецца Расія,
Беларусь гандлюе з Расіяй. Калі ўлада ў Беларусі зменіцца, ці варта захоўваць такія сімвалы расійскай мінуўшчыны? Калі асоба з пэўнай расійскай гісторыі будзе навязвацца і з наратывам, дзе Беларусь не прызнаецца, ставіцца існаванне Беларусі, беларускай дзяржаўнасці, гісторыі вяліканства літоўскага пад сумнеў, то зразумела, што помнікі такім асобам ставіцца немагчыма. І трэба будзе ці захоўваць іх у музеі, ці, можа, іншыя прыдумаць метады. Ва ўкраіне помнікі Пушкіну, як і іншым дзеячам расійскай ды савецкай гісторыі, актыўна зносяць з 2022 года, пасля пачатку поўнамаштабнай вайны. Ірына Юрова, Белсат. У працяг тэмы расійскія войскі чарговы раз атакавалі ўкраіну дронамі, ракетамі розных тыпаў ды авіяцыйнымі бомбамі. Напады ажыццяўлялі па розных рэгіёнах. Гэтак кіраваная авіабомба трапіла ў жылы шматпавярховік у Сумскай вобласці. Разбураны цэлы пад'езд. Іншыя навіны замежжа ў нашым аглядзе. У ноч на 4 студзеня расійскія тэрыторыі зазналі напад беспілотнікаў. Як зазначаюць украінскія медыі, дроны ударылі па прадпрыемстве «Авангард» у Смаленскай вобласці. Яно ўваходзіць у адзін з найбольшых ракетабудаўнічых холдынгаў Расіі. Таксама былі атакаваны аб'екты ў Бранскай, Белгародскай, Пскоўскай і Ленінградскай вобласцях. Гэтак беспілотнікі ударылі па гандлёвым порце Услугі, другі паводле велічыні расійскі порт пасля Новарасійскага. На фоне напада ў петербургскім аэрапорце Пулково быў уведзены план «Дыван». Раніцаю суботы лётніша часова не прымала і не адпраўляла рэйсаў. ЗША не паспее даставіць Украіне ўсё ўзбраенне і абсталяванне з новага пакету дапамогі на $2,5 мільярды да завяршэння тэрміну паўнамоцтва цяперашняй адміністрацыі 20 студзеня. Паводле ж абароннага ведомства ЗША, змена адміністрацыі не паўплывае на абавязкі перад Украінаю. Дапамога працягне паступаць і пасля інаўгурацыі Дональда Трампа. Пакет дапамогі, які нядаўна абвесціў Белы дом, месціць значную колькасць вайсковай тэхнікі, сістэмы паветранай абароны, боепрыпасы, браняваную тэхніку ды іншае ўзбраенне. Дастаўка такога аб'ёмнага пакету патрабуе часу, таму завяршыць да сярэдзіны студзеня не ўяўляецца магчымым. А вось вайсковая дапамога ад Францыі мае прыйсці да 20 студзеня. Паводле «Авіён Лежандар» ва ўкраіну імаверна паступяць першыя французскія знішчальнікі «Міраж 2005F». Вырак Дональду Трампу абвесцяць 10 студзеня, за 10 дзён да інаўгурацыі абранага прэзідэнта ЗША. Паводле суддзі штату Нью-Йорк Хуана Мерчана, які будзе старшыняваць на працэсе над Трампам, палітыка не прыгаворыць да турэмнага зняволення. Яму таксама не пагражае штраф ці выпрабавальны тэрмін. Летась у траўні Дональда Трампа прысяжныя прызналі вінаватым у 34 эпізодах справы аб фальшаванні фінансавых дакументаў з мэтаю схаваць выплату порнаакторцы, з якой яго нібыта быў раман. Палітык адмаўляе сваю віну, называючы пераслед паляваннем на ведзьмарак. Вынесенне прысуду некалькі разоў адкладалася. У сталіцы Славаччыны разгарэлася хваля пратэстаў супраць замежнапалітычнага курсу прэм'ер-міністра Роберта Фіца. Каля 4000 чалавек выйшлі на вуліцы Братыславы, дэманструючы нязгоду з ягонаю пракрамлёўскай пазіцыяй. Фіцо вядомы сваёй прарасійскую рыторыку. З моманту прыходу да ўлады ён робіць захады, што, на думку пратэстоўцаў, пагражаюць незалежнасці і праеўрапейскаму курсу Славаччыны. Тым часам прэм'ер пасля візіту ў Маскву да Владзіміра Пуціна 2 тыдні не з'яўляўся на публіцы. Як высветлілі журналісты, Фіца ў гэты час перабываў у в'етнамскім гатэлі «Капеля Ханой». Кошт апартаментаў, у якіх пражываў прэм'ер, больш за 6000 еўра за сотні. Месца перабывання палітыка вызначылі паводле інтэр'еру ў апублікаваных відэа. Медыцына набліжаецца да рэвалюцыі. 2025 год абяцае стацца паваротным момантам у распрацоўванні вакцыны супраць раку. Навукоўцы працягваюць ствараць прэпараты, якія стымулююць імунную сістэму распазнаваць і знішчаць пухлінныя клеткі. Гэта можа значна знізіць патрэбу ў хіміятэрапіі і хірургічных аперацыях. Тэхналогія стварэння прышчэпак базуецца на паспяховых дзеяннях МРНК-прэпаратаў, якія выкарыстоўваліся для барацьбы з COVID-19. Незважаючы на складанасці вытворчасці і высокі кошт, эксперты прагназуюць, што сёлета вакцыны супраць раку могуць стаць даступнымі. Павел Алейнікаў, Сева Шлыкоў, Белсат. Відэа, якое лепш не глядзець, калі вы баіцеся вышыні. Беларус Юрый Коцур скокнуў з парашутам з вышыні 7620 метраў. Гэтак экстрэмал на 20 метраў пабіў рэкорд актора Тома Круза. Юрый Коцур скакаў у Даніі ў адмысловай парашутнай зоне паводле тэхнікі «Гейлоу».
Абрэвіатура з ангельскай мовы і абазначае скок з як мага большай вышыні і адкрыццё парашуту як мага ніжэй. Таймер Юрыя Коцура паказаў 1 хвіліну і 45 секундаў свабоднага падзення. Экстрэмал дадаў, што было б добра скокнуць са стратасферы, як гэта зрабіў Фелікс Баумгартнер. Аўстрыйскі парашутыст у 2012 годзе скокнуў з вышыні амаль 39 кіламетраў, праляцеўшы ў вольным падзенні амаль 36,5 кіламетраў. Ён стаўся першым чалавекам, які пераадолеў хуткасць гуку, не знаходзячыся ў транспартным сродку. Праз 2 гады амерыканскі навуковец Элан Юстас, які быў у кіраўніцтве Гуглу, пабіў рэкорд Баумгартнера, скокнуўшы з вышыні амаль 41,5 кіламетра. Сёння магло б споўніцца 73 гады генералу Юрыю Захаранку, былому міністру ўнутраных справаў, які бясследна знік у 1999. У датычнасці да выкрадання і забойства былога галоўнага міліцыянта падазраюць Віктара Шэймана, Юрыя Сівакова і Змітрыя Паўлічэнку, якога ў 2000 годзе нават пасадзілі ў СІЗА і выпусцілі праз 1 дзень на асабісты загад Лукашэнкі. Вечная памяць Юрыю Захаранку. Сёння для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Да сустрэчы ў наступных эфірах.